Лельчыцкі район самы лясісты ў рэгіёне. Зялёны акіян займае 70% тэрыторыі. Каб паказаць гэтую адметнасць і асаблівы рэльеф, недалёка ад гарпасёлка стварылі унікальную сцежку даўжынёй больш за кіламетр. Гэта не проста маршрут у далечыні ад дарог, а месца, дзе чалавек вучыцца быць саюзнікам прыроды. Нават само адкрыццё зрабілі максімальна экалагічным. Замест звычайнай чырвонай стужкі гірлянда з хвоі. 3! Лес заўсёды натхняў паэтаў і пісьменнікаў, таму на стэндах новай сцежкі з'явіліся цытаты класікаў пра прыроду. На працягу ўсяго маршруту абсталяваны інфармацыйныя кропкі з цікавымі фактамі пра мясцовую флору і фауну. Каб шпацыр быў камфортным, для турыстаў уладкавалі зоны адпачынку, арыгінальныя фотазоны і пляцоўкі з найлепшымі відамі. Основная задача этого проекта – это чтобы лес, как национальное достояние нашей республики и как храм природы для каждого белоруса был немножко понятнее и ближе. У нас много на самой тропе, много различных локаций. Это и информационные стенды с описанием флоры и фауны Беларуси, и апидомик, и партизанские стоянки, партизанские землянки, обзорная площадка, оборудованная фотозоной. Маршрут цалкам закальцаваны. Турысты вяртаюцца акурат у кропку старту. Па дарозе можна ўбачыць не толькі лясныя пейзажы, але і чырвонае золата палесся, журавінную плантацыю, а яшчэ мясцовых насельнікаў – бабра, качак, чарапаху і вуллі з пчалінымі сем'ямі. У нас в области 21 лесхоз, и в каждом лесхозе своя экологическая тропа. У нас нет одинаковых экологических троп, у нас каждая экотропа со своей изюминкой. Мы постоянно проводим семинары, общаемся, где-то перенимает кто-то опыт. Мы постоянно учимся, постоянно развиваемся, и я уверен, наши экотропы будут достойным местом для проведения досуга наших людей. На канцавым прыпынку экалагічнай сцежкі партызанская стаянка. Сярод маляўнічых лясных прастор наведвальнікі згадваюць гераізм і мужнасць партызанскіх атрадаў, якія дзейнічалі на тэрыторыі раёна і ў гады Вялікай Айчыннай вайны змагаліся за свабоду і незалежнасць будучых пакаленняў. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».